Христос воскрес, поважаныя слухачы радыё Марыя, шчыра вітаем вас на хвалях нашага радыё. І сёння маем трансляцыю з Фацімы, здаецца, вядомага месца для кожнага каталіка, чалавека, які асаблівым чынам атачае сваёй пашанай найсвяцейшую панну Марыю, бо менавіта там яна аб'яўлялася людзям і перадавала свае пасланні. Таму гэта добрая магчымасць далучыцца, з'яднацца разам у супольнай малітве, складаючы ўсе свае інтэнцыі да Маці Божай, якія упэўнены данесуць да свайго Сына Езуса і нашага нябеснага Айца. Таму запрашаем, далучайцеся да супольнай малітвы, будзем маліцца разам. Estimados peregrinos aqui presentes na Capelinha das Aparições em Fátima, queridos peregrinos ouvintes da Rádio Maria do mundo inteiro, somos os filhos de Maria Santíssima a caminho, em peregrinação pelos grandes santuários marianos de todo o Маем mundo, магчымасць em пачуць словы oração. прывітання айца Марка Луіса, Neste дырэктара dia радыё Марыя, especial, што ў 13 de Партугаліі, maio, бо менавіта ў aniversário da Партугаліі primeira aparição de былі гэта Nossa Senhora do аб'яўленне Rosário de Найсвяцейшай панны Fátima. Марыі. A Rádio Maria Portugal completa 4 anos de emissões no nosso país. Дарагія пілігрымы, якія прысутнічаюць тут, у капліцы аб'яўленняў у Фаціме, дарагія пілігрымы, якія слухаюць радыё Марыі па ўсім свеце, мы дзеці Найсвяцейшай Марыі, якія знаходзяцца ў падарожжы, у малітоўнай пілігрымцы па вялікіх марыйных святынях свету. У гэты асаблівы дзень 13 мая, у гадавіну першага аб'яўлення Маці Божай Ружанцовай у Фаціме, радыё Марыя Партугалія азначае 4 гады вяшчання ў нашай краіне. У гэтай сусветнай ружанцовай малітве мы захоўваем у сваіх сэрцах слухачоў, валанцёраў, супрацоўнікаў і дабрадзеяў радыё Марыя у 85 краінах на 5 кантынентах. З Ковада і Рыя, тут у Фаціме, мы асабліва молімся аб супакоі, абяцаным як плён трыумфу безаганага сэрца Марыі. Вось мы, як яе дзеці, у гэтым доме Марыі, каб атрымаць усе ласкі, якія праз яе дасць нам Езус Христус, наш Збаўца. Мы молімся да Марыі, нашай маці, праз заступніцтва святых Францішкі, Жасінты, Марты, а таксама шаноўнай Люцыі ад Езуса. Мы дзякуем кусташу гэтага фацімскага сантуарыя, айцу Карлосу Кабесіняшу за тое, што ён прыняў нас у гэты дзень і кожны дзень года на працягу апошніх 4 гадоў. Мы таксама дзякуем яго экселенцыі мансіньору і Васкапалу, апостальскаму нунцыю Партугаліі за ўзначальванне гэтай сусветнай ружанцовай малітвы на радыё Марыя, а таксама за яго сяброўства і падтрымку радыё Марыя ў Партугаліі. Браты і сёстры ў Хрысце, давайце з упэўненасцю і адзінствам маліцца на ружанцы, як прасіла тут Найсвяцейшая панна Марыя, каб мы рабілі гэта кожны дзень. A paz esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Vamos meditar e contemplar os Распачынаем mistérios нашу gozosos. малітву O ў primeiro імя Отца і Сына і mistério, Духа contemplamos a Святого. Аминь. anunciação do anjo Gabriel a Maria. Ao 6º mês, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galileia chamada Nazaré, a uma virgem desposada com um homem chamado José, da casa de David. E o nome da virgem era Maria. Oferecemos este mistério pelo triunfo do Imaculado Кусташ Coração de Maria, санктуарія ў ao Фаціме, serviço do qual está cada emissora da Карлас Rádio Maria Кабесіняш запрашае pelo mundo. разважаць A радаснай primeira таямніцы, і parte таямніца será usada першая. em italiano e У першай todos радаснай таямніцы мы responderemos будзем em сузіраць português. звеставанне. У 6-й месяц Бог паслаў анёла Габрыэля ў горад Галілейскі, названы Назарэт, да дзевы, заручанай з мужам па імені Юзаф, з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Ахвяруем гэтую таямніцу дзеля трыумфу беззаганага сэрца Марыі, якому служыць кожная радыёстанцыя радыё Марыя ў свеце.
Отче наш, который есть у небе, святись имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не оводь нас у спокусу, а избав нас от злого. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку теперь и заўсёды, и навеки вечная. Аминь. О Мария, без граху першородного зачатая, молись за нас, кто у Тебе паратунку шукая. О мой Езу, прабач нам грахи наши, захавай нас ад агню пякельнага, прывядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твоя міласэрнасць. No segundo mistério, contemplamos a visitação de Nossa Senhora à sua prima Isabel. Por aqueles dias, Maria pôs-se a caminho e dirigiu-se à pressa para a montanha, a uma cidade da Judeia. Другая таємниця радостная, отведенная на святейшей Панне Марии. Святой Альжбеты. Собравшаяся Мария в те дни поспешила у горную краину, у город Лиды. И она вошла у дом Захарии и привітала Альжбету. Калі Альжбета пачула прывітанне Марыі, узварухнулася дзіцятка ва лоне яе, і напоўнілася Альжбета Духом Святым.
Pois logo И она chegou aos meus воскликнула ouvidos a мощным tua голосом и salvação, сказала: o menino «Благословленная saltou ты da между barriga no meu женщинами, seio. и благословленный Feliz de плод ti, у que лоня Твоего. acreditaste. Откуль Porque мне vai гэта, cumprir што маці tudo Пана o que майго te foi dito da прыйшла да parte do мяне? Senhor. Бо калі голас Ao percebermos este прывітання Твайго mistério, загучаў por у todos os вушах cristãos маіх, perseguidos por causa da узварухнулася sua fé, радасна дзіцятка ва pela ўлоне liberdade маім. religiosa, І шчаслівая pela paz тая, no mundo, якая pelo fim da паверыла, guerra. што споўніцца сказанае ёй Usaremos Панам. a primeira parte em Ахвяруем português гэтую таямніцу e за a ўсіх resposta тых, será хто пераследуецца em за árabe. веру, за Pai рэлігійную nosso, свабоду, que estais nos céus, за мір у свеце і за santificado спыненне seja o вайны. vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не оводь нас у спокусу, а избав нас от злого. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лони Твоего, Иисус. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лони Твоего, Иисус. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лони Твоего, Иисус. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лони Твоего, Иисус. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лони Твоего, Иисус. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лони Твоего, Иисус. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лони Твоего, Иисус. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лони Твоего, Иисус. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лони Твоего, Иисус. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лони Твоего, Иисус. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку цяпер і заўсёды, і навеки вечныя. Аминь. О Мария, без граху першародная зачатая, молися за нас, хто ў Тебе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, прывядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. In saecula saeculorum. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Ave,
terceiro mistério, contemplamos o nascimento de Jesus. Por aqueles dias saiu um édito da parte de César Augusto para ser recenseada toda a terra. Este recenseamento foi o primeiro que se Таємниця fez, третя sendo Quirino радісне governador da народження Síria. Єсуса Христа. Todos iam У тыя дні recensear-se, cada qual вийшов à sua загад ад própria Цезара cidade. Аугуста зрабіць перапіс Também па ўсёй José, зямлі. deixando a cidade Гэта быў de першы Nazaré, перапіс na падчас Galileia, панавання subiu até à Квірінія Judeia, ў Сірыі. à cidade de Усе David, пайшлі chamada запісвацца, Belém, кожны ў por свой ser da горад. casa e linhagem Пайшоў de таксама David. Юзеф з Галілеі, з горада Назарета, у Юдэю, у горад Давіда, званы Бетлеем, бо ён быў з дому і роду Давіда, каб запісацца з Марыяй, заручанай з ім, якая была цяжарнай. А калі яны былі там, надышоў ёй час нарадзіць. І нарадзіла сына свайго першароднага, спавіла яго і паклала ў яслі, бо не было ім месца заесці. Ахвяруем гэтую таямніцу за касцёл святога Айца, біскупаў і святароў. Unser Vater im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe. Отче наш, который есть у небе, святися імя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не оводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку цяпер і заўсёды, і навеки вечныя. Аминь. О Марии без граху першароднага зачатая, молися за нас, хто Тебе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, прывядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твоя міласэрнасць. Gegrüßet seiest du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Salve-nos todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. No quarto mistério, contemplamos a apresentação de Jesus no templo. Quando se cumpriu o tempo da sua purificação, segundo a lei de Moisés, levaram-no a Jerusalém para o apresentarem ao Senhor, conforme está escrito na lei dos Senhores. Todo primogênito varão Таємниця четвертая, será consagrado ao радостное Senhor, para охвярование Христа в oferecerem em святыню. sacrifício, como se diz na lei do А Senhor, коли минули duas дни rolas ou их duas очищения pombas. поводле закону Моисея, батьки принесли его у Єрусалим, ка представить пану, як написано у законі пана, що кожне першородне дитя мужчинського полу повинно бути присвячено йому, і ка принести у ахвяру, як сказано у законі пана, пару турковок або 2 голубиних птушанят. Ахвяруем гэту інтэнцыю за слухачоў, супрацоўнікаў, валанцёраў і дабрачынцаў Радыё Марыя па ўсім свеце. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras Отче наш, ofensas, который есть у небе, святись имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не водь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус.
Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерти нашей. Амин. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты поміж женщинами, и благословленный плод улоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерти нашей. Амин. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты поміж женщинами, и благословленный плод улоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерти нашей. Santa Амин. María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на веки вечные. Амин. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, прывядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. No quinto mistério, contemplamos a perda e o encontro do menino Jesus no templo. Os pais de Jesus iam todos os anos a Jerusalém pela festa da Páscoa. Quando ele chegou aos 12 anos, subiram até lá segundo o costume da festa. Terminados esses Таємниця dias, п'ята. regressaram Єзуса a casa знаходять e o у menino ficou em Єрусалимській Jerusalém святині. sem que os pais se soubessem. Pensando que ele se encontrava na caravana, fizeram um dia de viagem e começaram a procurá-lo entre os parentes e conhecidos. Não o tendo encontrado, voltaram a Jerusalém à sua procura. 3 dias depois, encontraram no templo, sentado entre os doutores. Бацькі Езуса хадзілі штогод у Єрусалим на свята Пасхі. І калі яму было 12 гадоў, яны ўзышлі ў Єрусалим паводле звычаю свята. Калі па заканчэнні дзён свята вярталіся, застаўся хлопец Езус у Єрусаліме, і не ўзаважылі гэтага ягоныя бацькі. Думаючы, што ён ідзе з пілігрымамі, прайшлі дзень дарогі і тады пачалі шукаць яго між сваякамі і знаёмымі. Не знайшоўшы, вярнуліся ў Єрусалим, шукаючы яго. Пасля 3 дзён знайшлі яго ў святыні. Ён сядзеў сярод настаўнікаў, слухаючы іх і пытаючыся ў іх. А ўсе, хто слухаў яго, дзівіліся розуму і адказам яго. Ахвяруем гэтую таямніцу дзеля павагі да чалавечага жыцця ад зачацця да натуральнай смерці, за ўсе сем'і і кансакраваных асоб. Отче наш, который есть у небе, святись имя Твое, прийти владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на землі. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам правины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не авось нас у спокусу, але збав нас от злого. Амин. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами и благословленный плод улоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных цяпер и у хвилину смерти нашей. Амин. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами и благословленный плод улоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных цяпер и у хвилину смерти нашей. Амин. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами и благословленный плод улоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных цяпер и у хвилину смерти нашей. Амин.
Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты поміж жанчынамі, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты поміж жанчынамі, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты поміж жанчынамі, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты поміж жанчынамі, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты поміж жанчынамі, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты поміж жанчынамі, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты поміж жанчынамі, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты поміж жанчынамі, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку теперь и заўсёды, и навеки вечные. Аминь. О Мария, без граху першародного зачатая, молися за нас, то у Тебе паратунку шукаем. О мой Езу, прабач нам грехи наши, захавай нас ад агню пекельнага, прывядзі все души до неба и дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твоя міласэрнасць. Mater misericordia, vita dulcebus, espes nostra salve. A te clamamus, exoles filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in a lacrimarum vale. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Jesum, benedictus fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Ladainha lauretana, Senhor, tem piedade de nós. Cristo, tem piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós. Cristo, ouvi-nos. Літання до Найсвятейшої Панни Марії. Кірія елейсон, Христе елейсон, Кірія елейсон. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче з неба Божия, змилуйся над нами. Сыне Откупитель свету Божия, змилуйся над нами. Духу Святый Божия, змилуйся над нами. Святая Троица, Единый Божия, змилуйся над нами. Святая Мария, молись за нас. Святая Богородица,
молися за нас. Mãe de misericórdia, Святая Панна над панами, молися Mãe за da нас. divina graça, Маті Христова, молися за нас. Маті Костёла, молися за нас. Маті Mãe милосердности, castíssima, молися за нас. Mãe sempre virgem, Маті ласки Божией, молися за Mãe нас. imaculada, Mãe digna de Маті amor, надеи, молися за нас. Mãe Маті admirável, пречистая, молися за нас. Mãe do bom Маті conselho, беззаганная, молися за нас. Mãe do Маті Criador, непорушная, молися за нас. Mãe do Salvador, Маті невинная, молися за нас. Virgem Маті prudentíssima, наимилейшая, молися за нас. Virgem Маті venerável, найцудоўнейшая, молися за нас. Virgem louvável, Маті доброй рады, молися за Virgem нас. poderosa, Маті Створителя, Virgem молися за нас. clemente, Маті Збавителя, Virgem молися fiel, за нас. Панна наимудрейшая, молися за нас. Панна хвалыгодная, молися за нас. fonte da Панна nossa прославленная, молися за нас. alegria, vaso Панна espiritual, могутная, молися за нас. tabernáculo Панна da eterna ласкавая, glória, молися за нас. Панна morada верная, consagrada a Deus, молися за нас. Люстра справедливости, молися за нас. Torre de David, Столица мудрости, молися за нас. Причина нашей радости, молися за нас. Arca da Aliança, Святыня духовная, молися за нас. Porta do céu, Святыня хвалебная, молися за Estrela da нас. manhã, Святыня славная saúde dos побожности, enfermos, молися за нас. Ружа мистычная, молися за нас. socorro Вежа dos Давидова, migrantes, молися за нас. Вежа с Consoladora кости dos слоновой, aflitos, молися за нас. auxílio Золотый dos доме, cristãos, молися за нас. Ковчег Rainha заповету, dos anjos, молися за нас. Rainha dos Брама patriarcas, небесная, молися за нас. Rainha dos profetas, Зорка ранішняя, Rainha dos apóstolos, молися за нас. Оздоровление Rainha dos хворых, mártires, молися за нас. Rainha dos Притулок confessores da грешных, fé, молися за нас. Rainha das Полегка virgens, мигрантов, молися за Rainha нас. de todos os santos, Сутешальница засмученных, Rainha молися за concedida нас. sem pecado original, Спомога християнам, молися за Rainha нас. elevada ao céu, Королева анёлов, молися за Rainha нас. do Santíssimo Королева Rosário, патриархов, молися за Rainha нас. da paz, Королева пророков, Cordeiro de молися за Deus, нас. tirais os pecados do mundo, Королева апостолов, молися за нас. Cordeiro de Deus, Королева tirais os мучеников, pecados do mundo, молися за нас. Королева веровызнавцев, молися за нас. Королева паннов, молися за rogai por нас. nós santamente. Королева всех святых, молися за нас. Королева без граху першародного зачатая, молися за нас. Королева небаўзятая, молися за нас. Королева ружанца святого, молися за нас. Королева сем'яў, молися за нас. Королева супакою, молися за нас. Королева Беларусі, молися за нас. Баранку Божий, які бяреш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божий, які бяреш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божий, які бяреш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Маліся за нас, Святая Богородица, каб сталіся мы годнымі абяцанняў Христовых. Молимся, просим Тебе, Пане Божа, дазволь нам слугам Твоим цешыцца трывалым здароўем душы і цела, і праславнае заступніцтва найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі мае ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю праз Христа, Пана нашага. Амин. Pelas suas dificuldades de voz, como tem estado estes dias, mas não quis deixar de estar connosco e muito lhe agradecemos. Queridos peregrinos, querida familia de Radio María, queridos irmãos e irmãs no Senhor ressuscitado. Antes de concluir esta significativa e emotiva recitação do Rosário Mundial da Família Radio Maria, Дорогие пилигримы, наидарожайшая семья Радио Мария, наидарожайшие браты и сестры у Езусе Христе. Перад тым, як завяршыць гэту значную і кранальную малітву сусветнага ружанца сям'і Радіо Марія у гэтым любімым санктуарыі Маці Божай Ружанцовай тут у Фатиме, як прадстаўнік святога Айца ў Партугаліі, ад яго імя я б хацеў бы звярнуцца з айцоўскім прывітаннем да прысутных тут людзей і да ўсіх тых, хто сочыць за намі праз Радіо Марія. Даверым папу Льва XIV, Маці Божай, каб праз яе заступніцтва Бог даў яму усе патрэбныя ласкі, неабходныя для плённага выканання Пятровага служэння на карысць Касцёла і ўсяго света. У гэтым годзе малітва ружанца
якую маліліся ў Фаціме па ўсім свеце, набывае асаблівае значэнне, бо адбываецца ў кантэксце святога 2025 года. У буле аб абвяшчэнні юбілею памерлы папа Францішак заклікаў, каб святыні, дзе незлічоныя пілігрымы даручаюць Святой Багародзіцы свае клопаты, смуткі і надзеі, былі святымі гасціннымі месцамі і прывілеяванымі прасторамі для адраджэння надзеі. Гэты заклік, які праз пасланні, дадзеныя Маці Божай тром пастухам, асабліва датычыцца гэтай фацімскай святыні. На самой справе, заклік маліцца і чыніць пакаянне за навяртанне грэшнікаў і за душы памерлых – гэта пасланне вялікай надзеі. Надзея, пра якую гаворыць папа, мае на ўвазе ўпэўненасць у тым, што з Божай дапамогай, праз заступніцтва Маці Божай і ўсіх святых, можна пераадолець рабства граху. Гэта значыць заганаў і недахопу веры і ўсяго, што з іх вынікае, такіх як нянавісць, гвалт і несправядлівасць. Больш за тое, з Божай дапамогай мы можам заслужыць вечную спадчыну, якую Езус абяцаў сваім верным вучням. Акрамя таго, у буле абвяшчэння юбілею папа Францішак заяўляе: «Я ўпэўнены, што ўсе, асабліва пакутуючыя і найбольш патрабуючыя, пазнаюць блізкасць Марыі, самай пяшчотнай маці, якая ніколі не пакідае сваіх дзяцей і якая да святога Божага народа з'яўляецца знакам пэўнай надзеі і суцяшэння». Гэтая блізкасць і прыхільнасць, якія цудоўна праяўляюцца ў гэтай малітве, якой Маці Божая навучыла трох пастухоў. «О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, прывядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць». Мы не павінны забываць пра тое, што Маці Божая дала тром пастухам. Мы не павінны забываць маліцца на ружанцы і прыносіць ахвяры за навяртанне грэшнікаў. Усё гэта адкрывае мацярынскі дух Найсвяцейшай Панны Марыі, Маці Надзеі, якая хоча навяртання і збаўлення ўсіх і жадае, каб усе душы адчулі вечную радасць нябёсаў. Радыё Марыя Партугалія, якое сёння азначае чацвёртую гадавіну пачатку сваіх вяшчэнняў, якія пачаліся менавіта з чытань з малітвы на ружанцы, мае асаблівую місію і адказнасць – дапамагаць распаўсюджваць пасланне Маці Божай Фацімскай па ўсім свеце. Мы не павінны забываць, што Маці Божая ў кожным з 6 аб'яўленняў гаварыла пастухам штодня маліцца на ружанцы за мір у свеце і за збаўленне душ. Такім чынам, мы разумеем, як радыё Марыя Партугалія, якое 4 разы на дзень транслюе ружанец, з'яўляецца асаблівым і каштоўным сродкам выканання просьбы Маці Божай. Важна памятаць, што ў залежнасці ад нагодаў, якія прапануюцца ў гэты святы год, можна атрымаць поўны адпуст за памерлых, наведаўшы Марыны санктуарый, падобна да гэтага ў Фаціме, і памаліўшыся на ружанцы, як мы толькі што зрабілі. Таксама неабходна прыйсці да споведзі, прыняць святую камунію і вызнаць сімвал веры, а таксама «Отче наш, вітай Марыя» у інтэнцыі святога Айца. Калі мы будзем старанна і верна выконваць усё гэта, мы зможам атрымаць поўны адпуст для сябе і для душ нашых дарагіх памерлых. Таксама для душ тых, хто найбольш мае патрэбу Божай міласэрнасці. Такім чынам, кожны з нас можа супрацоўнічаць, каб дасягнуць таго, пра што мы самі прасілі Маці Божай – прывесці душы ў рай. Гэта адна з найкаштоўнейшых спраў духоўнай міласэрнасці, якія мы можам здзейсніць. No podemos olvidar que Nossa Senhora, em cada uma das 6 aparições, recomendou aos pastorinhos rezar o terço todos os dias, pela paz no mundo e para a salvação das almas. Entendemos, portanto, como a Rádio Maria Portugal, Таму памолімся за радыё Марыя, за яго слухачоў, валанцёраў, супрацоўнікаў, кіраўнікоў і дабрадзеяў. Няхай яно будзе ўсё больш каштоўным і эфектыўным інструментам, які дапамагае нам усім супрацоўнічаць у рэалізацыі вялікай справы збаўлення. І памолімся ў інтэнцыі святога Айца. Отче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, придзі валадарство Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння,
И отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не авось нас испокусу, а избав нас от злого. Амин. Receber a Santa Comunhão e recitar a profissão de fé, assim como um Pai Nosso e uma Ave Maria, segundo as intenções do Santo Padre. Cumprindo com diligência Вітай, e Марія, fé повна tudo ласки, isto, Пан з тобою, благословенная ты поміж женщинами, и благословенный плод лони Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. assim como para Амин. as almas Хвала dos que Отцу, mais Сыну и Духу necessitam da Святому, divina як была справ misericórdia. веку теперь и завсёды, и навеки Assim, вечные. Амин. Cada de nós pode colaborar a fim de se realizar o que nós mesmos pedimos a Nossa Senhora, levar as almas para o céu. É uma das mais valiosas obras de misericórdia espiritual que podemos fazer. Rezamos, portanto, pela Rádio Maria, pelos seus ouvintes, voluntários, colaboradores, responsáveis e benfeitores. Que seja cada vez mais um instrumento precioso e eficaz que ajude as pessoas a colaborar na realização da grande obra de salvação. Amém. O Sr. Núncio faz agora a benção dos objetos religiosos. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli И oggetti теперь примем religiosi. благословение. Ora bendigo los objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Inclinai-vos para receber a bênção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Пан з вами і з Духом Іде in Твоїм. paz e o Нехай Senhor благословить vos вас acompanhe. Бог Отець Усемогутний, Отець Neste і cântico Син final, і Дух Святий. olhamos Амин. para Nossa Senhora e nos Ідіть у consagramos супокой uma vez Христа. mais com tudo o que Дякуємо temos e que Пану somos. Богу. Ó Senhora minha, ó minha mãe, eu me ofereço toda a vós, em prova da minha devoção para convosco, vos consagro neste dia e para sempre os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vossa, minha bem incomparável mãe, guardai-me e defendei-me como coisa e propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertence, eterna Mãe, Senhora Nossa, aguardai-me e defendei-me como coisa própria vossa.
mostrai-nos a salvação.